хутчэй, як бы мне ўсё паспець. Эксперымент ідзе па плане. Так, ну. О, Буслик, дапамагай мне. Зусім не хочется. Буслик, а што у тебя за настрой? Ды няма яго. Вось гэта навіна. Ну, расказвай, што з табой здарылася? Не буду. О, ты захварэў. Не ведаю. Буслик, да ты на сябе зусім не падобны. Як? А на каго я падобны? Ад Буслика у цябе засталася толькі дзюбка. Ай, а дзе ж усё астатняе? Ну, гэта я павінен у цябе спытаць. Ай, што ж мне цяпер рабіць? Ай, дзе ж мне ўсё шукаць? Так, Буслик, супакойся і растлумач, што ў цябе здарылася. Ды нічога і не здарылася, проста настрой знік. Настрой без причины не знікае. Буслик, рассказывай, что до чего. Я хочу посябраваць. С кем? С одной дзяўчынкай. З якой? Где она живе? Яна приехала в наш двор. Я яе некалькі разоў бачу. А як яе імя? Пакуль не ведаю. А якога яна росту? Ну, такога, як і я. А прическа у яе якая? Коски з заколачками. На нашу Яну подобная? Не вельмі. А у што вы гулялі? Яна з дзяўчынкамі на арэлях была, а я мимо на самокате проезжал. Ты проехал и назад не вернулся? Не, а мне так хочется разом з ёй погулять. Теперь я разумею, что с тобой не так и куды твой настрой знік. Правда? Топа, ты мне дапаможешь яго знайсці? Ну, вядома ж, я ж твой сябр. Только давай домовимся, что ты будешь слухать мои парады и все выконывать. Ой, Топочка, я буду. Ой, добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Дядулечка, помогай. Дядулечка, мне парады патрэбныя. Парады? З гэтым я дапамагу. А якія? Буслик хоча пасябраваць з адной дзяўчынкай, але не адважваецца загаварыць з ёю. Я цяпер сумны стал. Мяне Топа нават і не пазнаў. Ой, сумны Буслик, не наш Буслик. Ну, з таким незнаёмый. Ага, хвилиночку. Так, уявім сабе, што гэта тая дзяўчынка, якую Буслик убачыў у двары. Падобная? Вельмі, такая ж прыгожая. И она гуляла со своими сябруками, так? Так. А ты ведаеш, як яе клічуць? Не. Ой, да ён саромеецца нават падысці да яе. О, Буслик, а ты тады не падыходзь, а здалёк пакрычы. Прывітанне! Гэта ідэя, а як далёка мне стаяць? Ты хоць з суседняга двара. Галоўнае, крычы, што ёсць моцы. Ну, паспрабуй. Прывітанне! Ай-ёй-ячкі! Калі ты будзеш так крычаць, не толькі дзяўчынку спужаеш, а і Топу і дзядуль Дабрадзея можаш аглушыць. Правда? Ой, вось бачыце, нічога ў мяне не атрымліваецца. Гэта Топа табе не вельмі трапную параду даў. Калі ты будзеш так крычаць, дзяўчынка падумае, што ты не вельмі выхаваны хлопчык. Это я виноваты. Я могу более не дапамагаць. Не-не-не, Топочка, что ты? Парай мне лепш яшчэ што-небудзь. Ага, вот цікава паслухаць. Ну, што слухаць? Тут глядзець трэба. І, Топа, што ж ты робіш? Показываю, які я смелый і рашучий. А пачакай, ты навошта дзяўчынку крыўдзіш? А што я? Я нічога. Я так просто... Не-не-не-не,
больше так топай, не робись. Ой, Малайчина, буслічак, это правильные поводзіны. ды ён мяне ледзь не паваліў. І гэта правильно. Ён абараняў дзяўчынку. Это сапраўдны ўчынак. З такім хлопчыкам усе захочуць сябраваць. Правда, ой, здорово. А калі б не я, Буслік бы сябе героем не паказаў. І я малайчына. Але ўсё ж таки, як падысці і пазнаёміцца? А ты, буслік, будь героем ва ўсім. Набяры зараз паветра і выдыхай. Ой, я так зраблю. Ага, а цяпер смела падыходзь да дзяўчынкі, спытай яе імя і пацікаўся, ці ўмее яна катацца на самакаце. Ага, я паспрабую. Ой, спытайся яшчэ, ці любіць яна глядзець мультфільмы. Привіт, Таня, я Буслік, а як тебе кличуть? На самокаті кататися умієш, а ти глядиш ти колиханку мультики любиш? Ну як? Нормально атрымалася. Заўтра ўсё гэта перакажы той дзяўчынцы і хутка станеш яе лепшым сябрам. Ти упевнений? На ўсе 100. А зараз для ўсіх цудоўных дзяцей і добрых сяброў наш мультфільм. Мультфильм. Ой, это мой любимый мультфильм. І мені він подобається. Але зараз час позні, трэба да сну рыхтавацца. Зубки чистить да тварики мыть. Гэта ми хутенько. Доброй ночи, сябры. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Я Буслік, а як тебе кличуть? Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки, все в леске, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошенят ты закрывай. Баю-бай.